Палессе мае свой стыль, гэта безумоўна. Тут па-свойму апранаюцца, гавораць, спяваюць і нават гадуюць пчолаў. У 18 стагоддзі тут вадзіліся не толькі туры і зубры, але і вавёркі-ліцягі. Ну, чаму бы не? Карацей, нешта супер незвычайнае. Таксама незвычайна чытаць, што Тадеуш Касцюшка паходзіў з вядомага украінскага праваслаўнага роду, ну, бо з Берасцейшчыны, або што Тураўскае Евангелие 11 стагоддзя помнік менавіта украінскага пісьменніцтва, а Каменецкая вежа помнік украінскай архітэктуры. Нават вядомы хакеіст Уэйн Грэцкі таксама украінскага паходжання, бо яго дзядуля эміграваў у Канаду з сяла Агдемер у Драгічынскім раёне. Украінцы, трэба зазначыць, вельмі цікава правялі этнаграфічныя межы. Дастаткова глянуць украінскую Вікіпедыю. Згодна з тымі межамі Слонім, Баранавіч, Ваўкавыск, беларускія этнаграфічныя землі. Окей, а вось Косава, Івацевічы, Пружаны, Янаў-Палескі, Давыд-Гарадок, Тураў, Мазыр, Пінск і, канешне, Берасце – усё гэта украінскае і пра Украіну. Мы канал «Заглянне сонца». Давайте разбирацца, што такое Палессе і чыё ж яно па праўдзе. Шановнае гаспадарства, сёння мы сабраліся тут, каб даведацца і па магчымасці спрычыніцца да вельмі добрай справы. Нашыя сяброўкі і сябры з выдавецтва Гутенберг Паблішер запускаюць збор на новую серыю кніг для дзяцей, якія пачынаюць чытаць самастойна. У кожнай кнізе налепкі, дыплом і методыка, якая дапаможа бацькам матываваць дзіця да самастойнага чытання. Глобальная ідэя арганізаваць цэлы цыкл выданняў. Пакуль жа рыхтуюцца да выхаду з друку першыя кніжкі, 3 штукі. Адбудзецца гэта ў пачатку 2025 году з надыходзячым, дарэчы. Давайте распавяду пра кніжкі. Сябры ў двары. Алена Зарніцкая напісала, а малюнкі зрабіла Дарына Харитончык. Двор жыў дружна, пакуль аднойчы пацук не дадумаў скрасці малое мышаня. Кіднэпінг у жывым эфіры. Разам сябры адбіліся ад нахабы, а ўрэшце і перавыхвалі пацука. Аўтары паставілі націскі, каб чытанне дзеткам давалася лягчэй. Другая кніга «Заяц і мядзведзь». Андрэй Скурко напісаў, малюнкі зрабіла Марыя Платонова. Сябры «Заяц і мядзведзь» віншуюць бабулю з днём нараджэння, а таксама выбіраюць сабе новы аўтамабіль. Там адметнасць такая, па некалькі сказаў на старонцы, каб таксама было прасцей спажываць інфармацыю. Трэця кніжка «Казкі гарадскога парку». Яе напісаў Александр Жданович, так, той самы Маляваныч, а малюнкі зрабіла Марыя Платонова. У кнізе 2 гарадскія гісторыі. Першая пра прывіда, што жыве ў гарадскім люку і палохае мінакоў. Дзяўчынка разгадвае яго таямніцу, і ў гэтым есть замес. Другая пра насельнікаў парку, якія аднойчы губляюць добрага сябра і трапляюць у кепскую кампанію. Урэшце, дзякуй Богу, усё стае на свае месцы. Што важна, кніжкі будуць надрукаваны адмысловым шрыфтам, створаным спецыяльна для дыслексікаў. Гэта тыя, каму асабліва складана чытаць. Калі хочаце набыць гэтыя 3 кніжкі ці спрычыніцца да фінансавання выдання новых, дык запрашаем у апісанні гэтага відоса. Там знаходзяцца усе неабходныя спасылкі з усёй неабходнай інфой. А мы пакуль глядзім наш відос далей. Палессе геаграфічна палеская нізіна, падзеленая сучаснымі межамі. Не толькі паміж Беларусіяй і Украінай, але яшчэ і Польшчай. Гаворка пра Падляшша, бо гэта лагічны працяг Палесся і, дарэчы, тэма на асобны выпуск. Напішыце, калі ласка, у каментары, мы абавязкова зробім. Чаму Палессе, то бок сама назва? Ёсць версія для дзетак. Палессе, бо палешукі, а палешукі, бо поле шукалі, бо шлі і шукалі. Тыпу, вакол бязмежнае такое балота і прадзіраецца праз яго скалом такі нямыты чувак з калтуном на галаве і шукае поле, каб там нешта пасадзіць. Зразумела, выбар невялікі, нейкую бульбу ці то рэпу. Больш навуковая версія, бо пелеса. Гэта такое балцкае слово, якое азначае прыбалочаны лес. Ну і ўжо ад гэтай назвы пайшлі менавіта самі палешукі. Этнограф Серж Путоўскі некалі запісаў такую казачку. Былі 2 браты. Паляшук і палявік. Адзін, адпаведна, пра лес, другі пра поле. Ну і вось яны чот там не паладзілі, файціліся паміж сабою і рабілі адно аднаму рознае лайно. А тым часам вакольныя людзі параскрадалі ў іх гаспадарку і нарабілі шмат шкоды. Ты ачунялі і далі трындзілей чужакам, а пасля жылі дружна. Калі шчыра, дык нейкая натуральная гісторыя Беларусі. Коротка пра ўсё. Давайте адаб'емся.
Палессе сапраўды цікавы па прыродзе рэгіён з кучай лясоў, балотаў і малых рачулак. А ўвесну яно ўсё пераўтвараецца ажно ў мора, толькі плавай сабе. Тысячы гадоў таму тут пішуць і праўда было мора. Таму і знаходзяць тут на яго берагах, а это Валынь сучасная, бурштын, як на Балтыцы. Палешукі сапраўды плавалі на розных там чоўнах. Не толькі каб рыбачыць, але і сена нават кошанае вазілі на тых самых чоўнах. Ну і проста перасоўваліся па вёсках. Таму Пінск, сталіца Палесся, нашая Венецыя, колішні партовы горад, толькі не марскі, а рачны. Але не трэба думаць, нібыта Палессе нейкая там глуш, і там толькі балоты і там зарасці. На поўдзень ад Прыпяці знаходзіцца сённяшняе украінскае Палессе. Яшчэ да нашай эры была так званая зарубінецкая археалагічная культура. Гэта поўдзень ад Прыпяці, сённяшняе украінскае Палессе. З гэтай зарубінецкай археалагічнай культурай звязваюць кельтаў. Привет Астеріксу і Абеліксу. Праз Берасцейшчыну ляжаў шлях готаў на поўдзень ужо ў другім-трэцім стагоддзі нашай эры. Не проста яны прайшлі і ўсё, але часткова і засталіся. Назву той самай вёскі Ахдемер, з якой паходзіў той самы дзед Уэйна-Грэцкі, таксама чэкаюць як старадаўня германскую. У часы Русі, калі працэсы закруціліся, Тураў, як і Полацак, стаў адным з першых вядомых нашых палітычных цэнтраў. Легендарны князь Тур, нібыта брат ці Кентрагвалода, таксама вараг і скандынаў, які прыйшоў ажно з-за мора. Да 11 стагоддзя адносіцца Турскае Евангелие, суперскі помнік нашай пісьменнасці. То бок гэта быў інтэлектуальны цэнтр. Кірыла-Тураўскі з Турава, адзін з першых вядомых нашых інтэлігентаў ды інтэлектуалаў у прынцыпе ў нашай гісторыі. Палітычна было як? Русь, яна не цельная, а як карпорацыя, якая ўвесь час драбілася і мяняла свае межы. Таму берасцейская зямля, княства, тураўска-пінскае княства і гэтак далей, гэтак далей. На гэтай землі прэтэндавалі шмат хто. І галіцка-валынскае княства, і Польша, і Літва, і гэтак далей. Тая самая каменецкая вежа, каменецкі стоўп у Каменцы, акурат абарончы помнік тых нон-стоп войнаў міжусобіцаў 13 стагоддзя. Далей было ВКЛ, там і Берасцейшчына, і Палессе цалкам разам з украінскай часткай, і Кіеў, і шмат усяго. Бо небывалы рост дзяржавы ў 13-15 стагоддзях адбываўся. Ну і вось здараецца нешта супер-супер выключнае. 1569 год. Люблінская унія. Па гэтай самай уніі ВКЛ і Польшча аб'ядноўваліся ў Рэч Паспалітую. Але па дамове мы аддавалі палякам украінскія землі плюс Падляшша. І важна, мяжа склалася вельмі падобным да сённяшняга чынам. То бок у нас Берасці з Пінскам, а вось ніжэй Валынь і гэтак далей, гэта ўжо каралеўства польскае. Ёсць вельмі прыгожая мапа 1613 года, выдадзеная ў Амстэрдаме на аснове малюнкаў Томаша Макоўскага на замову Радзівіла Сіроткі. Яна так і называецца — Радзівілаўка. Там цудоўна бачна і мяжа, і Берасці, і Камянец, і Мухавец, і дзе што было. То бок сама мяжа ёй как бы нібыта ўжо больш за 400 год, і прыблізна так яна і выглядае. Ну, а далей ужо была Расія, пасля падзелу Рэчы Паспалітаў, губерніі ды першыя этнографы, якія дабраліся да палешукоў. Там было вельмі і вельмі дзіўна і цікава. Давайце адаб'емся. Калі этнографы дабраліся да палешукоў і пачулі ўсе гэтыя ходыты, робыты, дык адразу залічылі ўсё гэта да маларасійскіх у іх фармулёўках, то бок украінскіх гаворак. Пасырбніця. По-нашому не пачерка, а пасырбніця. Вот так є таке слово, хай там не напишуть. Пасырбніця. Наш светач этнаграфіі Яўхім Карскі залічваў Берасцейшчыну да Украіны. Гэта бачна на ягонай мапе беларускіх гаворак. Пінск, Пружаны, Берасці, Тураў за бортам. На украінскіх мапах падобная карціна таксама назіраецца. То бок, людзі пачулі, што гучыць нібыта падобна да ўкраінскай мовы, ну і запісалі ва ўкраінцы палешукоў. На аўтамаце, так бы мовіць. Па чыста моўнай прыкмеце. Яшчэ на пачатку 20-х стагоддзя і ў часы міжваеннай Польшчы на Берасцейшчыне працавалі украінскія культурныя таварыства. Нават кааператывы і кааператыўныя банкі і знаходзіліся кніжкі па-ўкраінску. Тут ёсць зерня праўды, але толькі ў адным. У тым, што Палессе як рэгіён сапраўды рознілася ад рэшты Беларусі. Па-іншаму гучаў увесь гэты рэгіён. Была такая сабе мяжа моўная, культурная, побытавая. Вось, напрыклад, чаму на Палессе часта трапляе прозвішча Літвін ці Літвінчук? Бо яны, літвіны, для палешукоў былі чужымі. Таму прышлага чалавека так і называлі, як нейкае дзіва дзіўнае, бо там, дзе ўсе літвіны, няма такой патрэбы. То бок, беларуская Беларусь
дзе мова бліжэйшая да нашай сучаснай літаратурнай для палешукоў была Літвой. Той старой гістарычнай Літвой, зразумела, не ў сучасным разуменні. Але гэта вельмі добры маркер, каб адрозніваць. 20-е стагоддзя у НР і БНР як нацыянальныя дзяржавы не рэалізаваліся са старта. Палова Палесся ў перыяд 21-39 гадоў знаходзіцца ў Польшчы, палова у СССР. І толькі ад восені таго самага 39 году яно ўсё разам сабрана ў Савецкай імперіі. Цікава, мы звыкліся, што у СССР не было не толькі сэксу, але і нацыяналізму. Але адразу ж у тым самым 1939 годзе ўзнік рамс за новадалучаную берасцейшчыну. Каму яна дастанецца? 22 лістапада адбылася сустрэча на траіх. Панамарэнка, вельмі значны для мяне персанаж беларускай гісторыі, Хрушчоў і Сталін вырашалі, як правесці мяжу паміж БССР і УССР з улікам новадалучаных тэрыторыяў. Кожны падрыхтаваўся, прыйшоў з мапамі, дакументамі, каб Сталін іх нібыта мудра рассудзіў. Хрушчоў настойваў на тып, каб берасцейшчыну аддалі ў СССР. Прынёс у якасці доказаў кучу картаў і схемаў. Па ўспамінах Панамарэнкі ён яшчэ і шмат крычаў, быў вельмі такі імпульсіўны. А Панамарэнка ў адказ сведчыў, што яго непакоіць тон, які выкарыстоўвае Мікіта Сергеевіч. У выніку Панамарэнка, як кіраўнік БССР, прапанаваў правесці мяжу па старых царскіх губернях, якія, дарэчы, паўтаралі мяжу Люблінскай уніі 1569 году. То бок, Менскай і Гарадзенскай губерніі у нас, Валынская губернія – Украіна. Амаль тое самае, што існуе зараз па мяжы. Сталін гэта ўсё выслухаў і ў якасці суцяшальнага прыза аддаў Хрушчову камень Кашырскі павет. Бо там лясны кавалак, тыпу вось у краіне не хапае таго самага лесу. Наце, а рэшту не чапайце. Дарэчы, наш гістарычны рэдактар пасылае сваю галаву попелам і просіць прабачэння, але не за тое, што вы думалі. Не вось гэта. Я Мікіта Мелказёра, 1988 года народжання. Не гэта. Дык вось, гістарычны рэдактар просіць прабачэння за тое, што ён заўчасна пахаваў спадара Маленкова у выпуску пра таго самага спадара Панамарэнку. У 1955 годзе надышла менавіта палітычная смерць Маленкова, а вось фізічная адбылася ў 1988 годзе. Прабачце нас, калі ласка. Але сам па сабе выпуск, акрамя гэтай памылкі, вельмі круты, таму, калі ласка, паглядзіце яго. Ну і падпішыся на канал. Што датычна сённяшніх межаў паміж Беларусю і Украінай, дык яны цалкам паўтараюць вызначаныя межы ў лістападзе 1939. Дык што, можа і праўда, калі бабулькі на Палесе актыўна кажуць «ходити робити», а ў песнях спяваюць пра казакоў, дык яны украінцы там все. Можа, Палесе і праўда іхная. Тут ёсць дзве опцыі, дзве оптыкі нават, гістарычная і палітычная. Палітычна атрымліваецца так, што ў кожнай краіне, большай за там Ватыкан ці Манака, ёсць нейкія адметныя рэгіёны. У той жа Украіне, напрыклад, Галічына мае свой варыянт украінскай мовы. Валынь ці Падолле свой, Закарпацце зусім іншы. Не кажучы ўжо пра Крым, дзе татары, армяне і грэкі. У Польшчы ёсць прыблізна тое самае. Ёсць мова кашубаў, ёсць гуралі, ёсць слёнск і слёнзакі па-польску, так. Ёсць тое самае Падляшша, што не замінае палякам лічыць усё гэта польскім і Польшчы адпаведна. У немцаў наогул мільён розных дыялектаў і гучанняў мовы. Давайте узгадаем вельмі нечакана Тыля Ліндемана, які спявае «Іхвіль», бо ён сам з Макленбурга. А ў іншай мясцовасці кажуць «Ішвіль», дзе ша наогул мяккая. То бок, рэгіяналізм у цывільным свеце гэта цалкам ок. Не трэба перарабляць межы, калі ў цябе нехта там гаворыць на іншай мове у краіне ці мае крышачку іншую гісторыю. Роўна як і ў суседа, калі нехта гаворыць на блізкай табе мове, не трэба пачынаць за гэтага вайну. Трэба проста паважаць правы гэтых людзей. І ў ЕС, напрыклад, даўно ёсць праграма падтрымкі для культуры і моў менавіта меншасцяў. Каб для іх таксама былі школы, кнігі, культурныя цэнтры, фестывалі, всё калі ласка. Польшча добры таму прыклад. Гістарычны аспект, гістарычная оптыка. Тут мы крута адматаем назад, скажем, на 1500-годдзя, калі ніякай Украіны і ніякай Беларусі яшчэ тут не было. Справа ў тым, што сярод розных версіяў паходжання ўсходных славянаў, не ўсіх, а менавіта ўсходніх, ёсць і палеская. Тыпу ўсходнія славяне доўгі час варыліся менавіта там, на Палесе. Ну і выкіпелі ва ўсе бакі. Чаму на Палесе? Здаецца ж, херовыя умовы, сыра, балоты, лясы і зарасці. А вось акурат таму, што балоты, лясы і зарасці. Бо стэпавыя прасторы на поўдні ўвесь час бульдозерам менавіта праязджалі чарговыя хвалі качэўнікаў і перасяленцаў. На поўнач балты, фіна-угры, іншая публіка, всё занята. А ў тых лясах і балотах, у, так бы мовіць, катле на вельмі павольным агні і варыліся тыя будучыя ўсходнія славяне. З такіх
валідных прыкладаў Каўказ. Там таксама вельмі дзіўная геаграфія, ізаляванасць праз горы, але як вынік фармавання вельмі вялікай колькасці народаў і народнасцяў. Такім чынам, калі прыняць гэтую версію, мова палешукоў прота-украінская, прота-беларуская, ну і прота-расійская, калі на тое пайшло. Бо, вышаўшы адтуль, людзі на поўдні, сённяшняя Украіна, змяшаліся з тамтэйшымі насельнікамі, у тым ліку са стэпавымі цюркскімі народамі. Вось і фундамент украінскага этнаса да іхняй мовы. На поўначы з балтамі, вынік фундамент будучай Беларусі. І гэтак далей, гэтак далей. Я думаю, што механізм вы разумееце. Калі Палессе сапраўды радзіма ўсходніх славян, то на яго глобальна ніхто не можа прэтэндаваць. Гэта самадастатковая рэч у сабе. Бо тады не палескія гаворкі падобныя на украінскую мову, а украінская мова падобная на гэтыя гаворкі. Яны нашмат старэй. Канешне, гэта надалей адкрытае пытанне для археолагаў, філолагаў, антраполагаў, але ёсць і такая версія, пра якую нам варта ведаць. А Палессе агулам давайте любіць, шанаваць, вывучаць і лічыць яго іншасць сваім багаццем. Так цікавей, калі ў нас розныя рэгіёны, розны рэльеф і розныя моўныя фішкі. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Давайте паважаць суседзей, безумоўна, пры умове ўзаемнасці, жадаць Украіне перамогі, жыць мірна і беларусець разам. Пакуль.